Початок святого Евангелия поводле Иоанна. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога на початку. Усьо праз Яго сталося, і без Яго нічого не сталося з того, що сталося. У ім було життя, і життя було святлом людей. А святло світить у темри, і темра не огарнула Яго. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я Ягоне було Ян. І он прийшов для свідчення, каб засвідчить про святло, каб усе повірили праз Яго. Не був ён святлом, але був посланий дати свідчення про святло. Було святло правдиве, якое освятляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ праз Яго стався, і світ не познав Яго. До свайго прийшло, і своє Яго не прийняли. А тим, які прийняли Яго, дало уладу стать Божими дітьми, що вірять у ім'я Ягоне, які не від крові, і не від жадання тіла, і не від жадання мужа, але від Бога народилися. Слово сталося тілом і поселилося між нами. І убачили ми славу Ягоною, славу, якою має від Отця одинародний, повний ласки і правди. Ян свідчить про Яго і ускликає, кажучи: «Гэта быў той, про кого я сказав, за мною іде той, який опередив мене, тому що був раней за мене. Бо з повноти Ягоної ми все прийняли ласку замість ласки. Бо закон був дадений праз Моїсея, а ласка і правда сталися праз Єсуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Одинародний Бог, який во улонні Отця, Йон відкрив». Гэта слово Пана. Дорогие браты и сестры, Божие нараджэнне і падчас гэтых урачыстасцяў, звязаных з Божым нараджэннем, у гэтым часе мы з вами уже не раз чулі гэта Евангелие, пачатак Евангелия святого Яна. Гэтыя словы, яны на працягу гэтага тыдня уже некалькі разоў з'яўляюцца ў літургіі. І можна здзіўляцца гэтаму, думаць, што можа хтосьці памыліўся, што так часта тыя самыя словы гучаць у касцёле. З другога боку, калі мы пробуем прыслухацца да гэтых словаў, зразумець, аб чым піша Ян, то бачым, што гэтыя словы, яны вельмі, калі так можна сказаць, філасофскія, што часамі называюць нават паэтычнымі, што такія вобразы выкарыстоўвае Ян, не даслоўна, не прама кажа, а выкарыстоўвае вобразы і вось такія сімвалы. І не заўсёды нам так лёгка вось гэтыя словы зразумець, пра што ён кажа. Што Ян хоча сказаць гэтым урыўкам. І, напэўна, ведаеце, неаднойчы можна было і сярод святароў гэта пачуць, што уже не ведаеш, што казаць. Столькі разоў падрад гэта Евангелія у кароткім часе, і заўсёды надо штосьці сказаць на казанні. І можна так губляцца, да, ўжо ўсё, што сказалі. Але сапраўды, калі трошкі прыглядаешся гэтаму ўрыўку, то можна ўбачыць, што тут шмат рэчаў, якія могуць адкрывацца нам. І ведаеце, сёння я хацеў бы толькі некалькі словаў так трошкі скаментаваць, падзяліцца каментаром, які я сам пачуў, які для мяне вось на дадзены момант на сёння ён блізкі і да мяне прамаўляе. Што гэта за словы? А тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі.
Тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Тым, хто верыць у імя ягонае. Мы можам з вами казаць, што, в прынцыпе, мы ўсе верым. Мы можам гэта сказаць, задэклараваць сваю веру. Я веруючы чалавек. Але Ян падкрэслівае, што гэтая вера можа быць рознай у нашым жыцці. Вось гэтыя параўнанні, яны трошкі дзіўныя, можа, незразумелыя. Тым, хто верыць, але хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа нарадзіўся. Што гэта азначае? Хто не ад крыві, гэтае слово можна заінтэрпрэтаваць наступным чынам. Глядзіце, вера, яна можа быць перададзеная праз пакаленні, праз кроўныя сувязі. Глядзіце, неаднойчы так і ў нашым жыцці бывала. Чаму мы пачынаем хадзіць у касцёл, ці там пачынаем верыць у Бога? Таму што нашыя продкі верылі. Для нас гэта важна. Мы хочам так, як яны. Верыць так, як яны. Гэта момант, калі вера перадаецца праз, калі так можна сказаць, праз кроў. Гэта тыя традыцыі, якія мы бачылі ў дзяцінстве. Тыя моманты, калі мы бачылі, як нашыя бацькі, мама, тата, бабуля, дзядуля, блізкія моляцца, вызнаюць сваю веру. І мы, бачучы гэта, хочам таксама. Можа, не адразу, але некалі прыходзіць вось гэтая думка, што я таксама хачу выконваць усе гэтыя традыцыі. І глядзіце, важна, каб наша вера была не толькі з гэтага. Гэта добры момант, калі нас у сям'і навучылі веры, калі нам далі гэты прыклад, паказалі традыцыі. Што не ведаю, як святкаваць Божае нараджэнне. Канешне, мы ўзгадваем тое, як мы самі святкавалі, калі мы былі малыя. І мы гэта паўтараем. Добра, калі мы гэта бачылі. Мы пачалі верыць, убачылі гэтыя традыцыі і хочам іх выконваць. Гэта добра. Але Ян паказвае, што сапраўдная вера, яна глыбейшая, большая, чым гэта. Далей святы Ян кажа, што тыя, хто вераць у імя ягонае, хто не ад жадання цела нарадзіўся. Што гэта азначае? Ведаеце, нашае цела таксама мае нейкія пачуцці. Ведаеце, бываюць такія моманты ў жыцці, калі ты, не ведаю, неяк перажываеш Бога, шукаеш Бога, табе вельмі добра моліцца, табе хочацца маліцца. Твой розум, твоё сэрца цябе амаль што так піхаюць на кірунку Бога. І гэта добра, гэта добра. Але праблемы пачынаюцца тады, калі гэта знікае. Калі нашыя пачуцці дзесьці там прыгасаюць. І можна сустрэць такіх людзей, которые кажуць, што вось мне сёння добра, я тут каля Бога. Я буду да яго звяртацца, буду да яго маліцца. Але калі я штосьці пачну перажываць, калі я буду неўтульна сябе адчуваць, мне будзе дрэнна, то і Бог мне ўжо не так патрэбны. Я ўжо буду шукаць паратунку дзесьці ў іншым месцы. Вось гэты момант, што наша сапраўдная вера, яна не грунтуецца вось толькі на нашым самапачуцці, на тым, як нашае цела сябе адчувае, ці добра, ці не. Ад гэтага сапраўдная вера, добра было б, каб яна не залежала ад гэтага. Глядзіце, у духоўным жыцці бываюць такія моманты. Іх звычайна называюць такім суцяшэннем, Божым суцяшэннем. Калі ты прыходзіш да Бога, молішся, і немагчыма гэта апісаць словамі, але ты адчуваеш сябе добра. Табе хочацца. Хочацца быць з Богам. Это благаслаўлёны час. Але гэты час недоўгі. Я думаю, што ні адзін з вас гэта таксама перажываеце. Бываюць такія моманты, калі ты сябе змушаеш маліцца. Твоё цела проста не хоча. Твае думкі, яны зусім у іншым месцы. І ты сябе прыводзіш да Бога. Вось гэта жаданне цела.
Важна, каб яны не кіравалі нашай верай, каб наша вера не грунтавалася толькі на гэтым. Мне добра, я з Богом. Мне стала незразумела, цяжка, я ад Бога адыходжу. Трэці момант, на які ўказвае святы Ян, кажа, тыя, хто нарадзіліся не ад жадання мужа. Што гэта такое? Як гэта зразумець? Гэта моманты, калі мы верым пад прымусам, калі нас хтосьці змушае верыць. Можа гучыць дзіўна. Хто нас змушае верыць? Да? На першы погляд. Але ведаеце, уже столькі гэтых гісторый. Найбольш такая распаўсюджаная, ведаеце, якая? Калі бацькі сваіх дзяцей змушаюць. Уже не дзяцей, а ўжо такіх дарослых людзей змушаюць. І ведаеце, з аднаго боку, гэта зразумела, чаму бацькі так робяць. Бо хочацца, каб і дзеці верылі. Хочацца перадаць ім веру. Але вельмі часта мы гэта робім неумела. І змушаем. Ты павінен. Ты павінна. Неаднойчы, ведаеце, гэта можна пачуць, калі прыходзяць маладыя і хочуць альбо павянчацца, узяць шлюб, альбо пахрысціць дзіця. І калі ты пачынаеш з імі размаўляць, праходзіць нейкі час, нейкія сустрэчы, вельмі часта можна заўважыць, што ім, у прынцыпе, не надта гэта цікава, што яны гэта робяць дзеля бацькоў. І там могуць узнікнуць вялікія пытанні. Бо гэта не іх рашэнне. Ведаеце, я таксама ўзгадваю такія моманты, калі дзяцей прынасілі хрысціць дзеля таго, каб бабушка супакоілась. Бо бабушка вельмі моцна настойвала на гэтым. Канешне, гэта дзіцё пахрысцілі. Гэта зразумела. Але наколькі гэта было іх выбарам? Дай Бог, каб гэтае дзіця знайшло шлях да Бога. І вось паглядзіце, могуць быць такія моманты, калі штосьці нас змушае, альбо хтосьці верыць. Што нас можа яшчэ змушаць верыць? Страх. Страх перад чым? Перад карай. Аказваецца, гэта тоже дзейнічае. Што мы можам старацца выконваць Божыя запаведзі, Божыя наказы, практыку веры, прымаць сакрамэнты, баючыся, што Бог нас пакарае, калі мы гэтага не зробім. І таксама можна сказаць, што гэта, в прынцыпе, дзейсна, гэта дзейнічае. Альбо, ведаеце, як часамі можна таксама такое ўбачыць, калі чалавек, баючыся пекла, што можа папасці ў пекла, ён стараецца неяк там маліцца і неяк там пакаяцца ці нешта яшчэ. Нібыта дзейнічае. Але зноў вяртаючыся, святы Ян падкрэслівае, што сапраўдная вера, яна глыбей за гэта. І пра што кажа далей Ян? Тыя, хто вераць, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Што гэта за момант? Ведаеце, сапраўдная вера, глыбокая вера, зрелая вера, можна таксама сказаць. Это момант, калі ты прыпадабняешся да Бога. Это як бацькі і дзеці. Мы неаднойчы, ведаеце, бачым дзяцей, і як мы кажам, ён вельмі падобны да свайго бацькі. Там ушы бацькіны, а нос мамін. Мы кажам, што вельмі падобна, вельмі. З верай нешта такое таксама. Сапраўдная вера, яна чыніць чалавека падобным да Бога. У словах чалавека, у яго учынках, захаванні можна убачыць падабенства Бога. Можна адкрыць Божую прысутнасць. І гэта, ведаеце, гэта азнака сапраўднасці. Можа, гэта не вельмі добрае слово «сапраўдная вера». Это не азначае, што ў кагосьці несапраўднае, хтосьці неправільна вера. Не.
У кожнага свой этап. І сапраўды можа быць так, што мы ў касцёл прыйшлі, таму што нас прывялі за руку бабушка, мама і сказалі, вот аддалі там кудысьці на катэхеза, а нам это не надо было. Ці не ведаю, мы прыйшлі, таму што вот нам вельмі спадабалася, нам вельмі хацелася у касцёле прыгожа, нам спадабалася, і нам тут вельмі добра сябе адчуваем. Ці, можа, нас заставілі прыйсці. Завалаклі. Ці, можа, са страху нейкага мы сюды прыйшлі. Па-рознаму. Але наколькі важна, каб мы зрабілі вось гэты крок далей. Каб мы умелі вось так нарадзіцца, стаць падобнымі да Бога. І гэта вялікая ласка, ведаеце, пачуць такія словы, убачыць, калі чалавек, размаўляючы з табой, да, вот там, перажываючы нейкія гісторыі розныя, раптам адкрывае Бога. І ты разумееш, што ты чалавеку дапамог сустрэцца з Богам. Што ён у тваіх словах, у тваім захаванні пачуў Бога, альбо адкрыў неяк Бога, прыблізіўся да Яго. І гэта таксама азнака сталасці нашай веры. Это плохое слово, сапраўднасць. Это не надта добрае слово. Сталасць. Да. Другі момант, ведаеце, канешне, гэта вельмі важна, каб мы да гэтага дарасталі, да такой веры. А бывае па-рознаму. Бывае так, што мы захаваемся зрэла, скажем правільныя словы іншаму чалавеку. Да, чалавек можа у нашых словах, у нашым захаванні распазнаць Бога. І ў тым самым часе ў нашым жыцці будуць моманты, якіх мы будзем абсалютна да Бога не падобныя. Моманты граху. І гэта праўда пра нас. Таксама. І вось гэта вера, гэта вельмі доўгі працэс. Вось такога сталення, вырастання. Вырастання з гэтых першых матываў шукання Бога, веры ў Бога, дарастання да таго моманту, калі ты становішся падобным да Бога. В якім сэнсе? Тваё жыццё становіцца падобным да ягонага. І ведаеце, гэта таксама таямніца, але вось калі я кажу пра падабенства да Бога, канешне, нам чуючы гэта, можна так успрымаць гэта. Што значыць быць падобным да Бога? Быць добрым, любіць усіх, да кожнага звяртаць увагу. Ведаеце, падабенства да Бога можа азначаць тое, што ў тваім жыцці цябе укрыжуюць. Цябе будуць забіваць, прыбіваць да крыжа. Ты сам будзеш сябе прыбіваць да крыжа. Мучыцца з сабою. Іншыя цябе будуць мучыць. Рознымі спосабамі. Не толькі фізічна. І ў гэтым таксама можа праявіцца сталасць нашай веры, падабенства да Бога. Калі прыходзяць гэтыя моманты, да, калі ты раптам знаходзіш сабе сілы не праклінаць гэтага чалавека, свайго ворага, а казаць так, як Христос: Божа, прабач яму, бо ён не ведае, што чыніць. Вось гэта азнака сталай веры. Сталасці, зрэласці веры, падабенства да Бога. Неаднойчы падабенства да Бога праявіцца, ведаеце, у чым? У самотнасці, у адзіноце. Калі самыя блізкія людзі цябе не зразумеюць. Калі ты, так як Христос на крыжы, будзеш казаць гэтыя словы: Божа мой, Божа, чаму ты мяне пакінуў? Калі ты не будзеш бачыць нікога каля сябе, але вытрываеш гэта. У гэтым таксама можа праявіцца падабенства да Бога. Таму, дарагі браты і сёстры, гэта шлях. Але памятайце, што нават калі гэты шлях будзе цяжкім і трудным, шлях веры, то у канцы гэтага шляха нас чакае Бог. Бог — наш Айцец, для якога мы самыя любімыя ягоныя дзеці. Бог, які кожнага з нас чакае. Бог, які кожнага з нас любіць. Таму няхай наша дарога веры вядзе да Яго. І не гледзячы на тое, на якім этапе мы знаходзімся, ці наша вера такая яшчэ, можа,
дзіцячае, незалежна ад узросту нашага. Ці, можа, мы робім гэтыя крокі нейкія, але каб сапраўды мы не спыняліся у дарозе да нашай мэты, да нашага сэнсу жыцця Бога, Езуса Хрыста.